Архіепіскапу Пінскаму і Лунінецкаму Стэфану споўнілася 75 гадоў. Кіраўнік вобласці Анатолій Ліс прыехаў асабіста павіншаваць святара з юбілейнай датай. Это мои скромные труды. Я своим трудам не могу дать оценку. Оценку дает народ и власть. Сегодня вы сами воочию видели, что хорошее у нас отношение с паствой, хорошее отношение с властями. Так что дякую, слава Богу, что у нас такое доброе, благоприятное время для служения народу и церкви Господу нашему Иисусу Христу. Як стала вядома, за ўвагу да стараннай архіпастарскай дзейнасці ў сувязі з 75-годдзям з дня нараджэння архіепіскап Пінскі Лунінецкі Стэфан узнагароджаны ганаровым ордэнам свяцителя Інакенція, мітрапаліта Маскоўскага і Каломенскага другой ступені. Дарэчы, у наступным годзе архіепіскап адзначыць 20-годдзе сваёй архіпастарскай дзейнасці.